Стары будынак по вуліцы Карла Маркса, дзе калектыў абласной пракуратуры адпрацаваў шмат гадоў, цесным стаў даўно. Таму наваселле доўгачаканае. Новы адрас вуліца Фаміна, 15. За кошт сродкаў рэспубліканскага бюджэту будаўніцтва тут вёў брэсцкі трэст нумар 8. Звяртаючыся да пракурораў, кіраўнік рэгіёна адзначыў іх поспехі ў падтрыманні законнасці. У нас в области криминогенная обстановка контролируемая. Уровень преступности значительно ниже, чем в других регионах. И, конечно, в этом прежде всего заслуга правоохранительного блока в целом, но и работников прокуратуры в частности. Я всех поздравляю с этим праздником, желаю всем крепкого здоровья, ну и, естественно, успехов в вашей нелегкой службе. Хотелось бы пожелать прокурорам Брестской области удачи, хорошего карьерного роста в таком помещении. Но и вы должны понимать, в таких условиях с вас будет особый спрос. С праздником! Знутры новы будынак не менш уражвае, чым звонку. На 4 паверхах усе умовы для эффектыўнай работы пракурораў і даступнасці для жыхароў рэгіёна. Пакоі для прыёму грамадзян абсталяваны сістэмамі відэа і аўдыазапісу. Спецыяльна адведзеная зона для прэс-выступленняў. Паклапаціліся і аб месцах адпачынку для супрацоўнікаў. З'явіўся тут і свой музей. У яго экспазіцыі унікальныя рэчы і дакументы аб тых, хто стаяў ля вытокаў пракуратуры в области. Здесь созданы все абсолютно необходимые условия, и технические, и бытовые, для того, чтобы, не отвлекаясь на какие-то такие сопутствующие проблемы, просто эффективно выполнять порученные нам задачи. Да рэчы, да будаўніцтва будынка прыклалі руку адразу некалькі пакаленняў пракурораў в области. Адзін з іх, Иван Наскевич, сёння займае пасаду старшыні следчага камітэта. Для того, чтобы понять, насколько это радостное событие для всех прокурорских работников, надо было поработать в здании старом. Я от души вас поздравляю с этим днем, с этим праздником. Знаю и видел, как шла эта стройка, как она начиналась и что они сделали для того, чтобы вы могли сегодня работать в таких условиях. У дзень наваселля і напярэдадні прафесійнага свята лепшыя па службовых выніках атрымалі ганаровыя граматы Генеральнай пракуратуры і нагрудныя знакі.